А хто там ідзе, бадай самае частае, самае важнае пытанне нацыянальнага дыскурсу апошніх 100 гадоў, бо ад адказу залежыць накірунак, маршрут і мэта падарожжа. Нагодай задаць гэтае вечнае пытанне сёння стала новая кніга «100 цытатаў на свабодзе» Светланы Алексіевіч. Адказы мы будзем шукаць разам з калегамі Юрыем Дракахрустам, Сергеем Наумчыкам і ў Менску Александрай Дынько. Таксама ў сённяшняй праграме. Голас народу, апытанне ў Менску. Чем белорусы адрозніваюцца ад расейцаў? Ну, конечно, белорусы есть белорусы, но я считаю, что если меня русским назовут, я тоже не обижусь. Голас свабоды па-беларуску з Вінцуком Вячоркам. Загадкі роднай мовы. Сёння пра слова «халява». А можа адгадка ў выразе «відаць пана па халявах». У бібліятэцы «Свабоды», шановныя глядачы, новае 68-е па ліку выданне. Кнігу складаюць 100 цытатаў Святланы Алексіевіч, якія прагучалі ў радыёперадачах «Свабоды». Это першая кніга нашай бібліятэкі, якая зроблена на 4 мовах: па-беларуску, па-украінску, па-руску і па-ангельску. Дарэчы, паважаныя гледачы Белсата, гэтую кнігу вы можете атрымаць у падарунак. Замовіць можна на сайце свабода.орг, прышлем па пошце. Сергей, вось вы укладальнік гэтай кнігі. Это наша першая кніга не толькі зроблена на 4 мовах, але яна зробленая нобелевскім метадам самой Алексіевіч. То, што яна казала, словы былі транскрыбіраваны, запісаны, а потым вы з гэтага выбіралі цытаты. Вось тут пастае пытанне. Все ж таки, калі чалавек проста гаворыць спантанна, у круглых сталах, от як мы з вами зараз сядзім, не рыхтуецца, не лагічна выбудоўвае аргументы, фактычна выпадкова нешта гаворыць больш-менш, ну, з пункту гледжання мастацтва. Як з гэтага можна, з якімі цяжкасцямі вы сутыкнуліся, наколькі цяжка было выбраць 100 цытатаў з вусных прамоваў? Ну, сапраўды, гэты перыяд ён ахоплівае 2 дзесяцігоддзя, і, канешне, тое, што гаварыла Алексіевіч наконт пэўных падзеяў, гэта яе пазіцыя ці яе ацэнкі часам трансфармаваліся, гэта нармальна, бо ідзе працэс асэнсавання падзеяў, яна жывы чалавек, і это добра, што яна штосьці пераасэнсоўвае, пераглядае. Таму, конечно, можна было б выбраць рознае, але вось я паставіў сабе мэту паглядзець на Беларусь, на беларуса, на жыццё гэтага постсавецкага, ці як яна называе, постчырвонага чалавека вачыма яе. Вы пад гэтым праз эту прызму выбіралі? Так, менавіта. Таксама паказаць, як яна ішла да усведамлення, ну, можа быць, это будзе так высокапарна гучаць, скажем, нацыянальнай ідэі, нейкіх нацыянальных каштоўнасцяў. Таму што, скажем, зноў жа, ну, з некаторымі яе ацэнкамі, якія, напрыклад, гучалі там 20-25 гадоў назад, скажем, я быў незгодны, і з некаторымі ацэнкамі я незгодны таксама. Але з іншымі ацэнкамі праз 20 гадоў я быў вымушаны пагадзіцца і пераасэнсаваць. Жаданне злавіць вот это вот жывое жыццё, развіццё ідэі і чалавека. Так, і вось што яшчэ я сказаў бы, што ў яе вельмі вобразная мова. Дакладней так, у яе вельмі вобразнае мысленне, у яе не проста нейкая дыдактыка, такая сухая, філасафічная дыдактыка, а яна вобразная. І гэта, конечно, такое пэўнае задавальненне рэдактарскае нават атрымліваеш, калі ты гэта робіш. Цяжкасці там толькі былі чыста тэхнічныя, што гэта 100 цытатаў, 4 мовы, адпаведна 400 кавалкаў. Ну, калі, скажем, нейкая ідзе змена там адной літары, аднаго слова в адным кавалку, ты павінен на 3 іншых мовах, на, скажем, змяняеш нешта беларускае, павінен па-расійску, па-украінску. Это тэхналагічна, да. Александра и Юрий, я хотел вас попросить, выберите, коли ласка, вот по одной цитате и скажите, чему вы ее выбрали. Александра, давайте вот с вас начнем. Я выбрала цитату про рэвалюцыю і зачаплюся, напэўна, тут за тое, што Сергей сказаў, што праз 20 гадоў ён з некаторымі выказваннямі Светланы Алексіевіч пагадзіўся ці не пагадзіўся, бо то яе выказванне 2006 года, і гэта быў той перыяд, калі мы якраз такі былі апантаны ідэі рэвалюцыі. А вот Светлана ў той момант казала так:
Я супраць рэвалюцый, супраць энергіі натоўпу. Я ўсё ж за асветніцтва, за працу, якую трэба рабіць разам з часам. Ну вот і я цяпер думаю, што рэвалюцыя ўсё ж такі гэта сведчанне вялікай паталогіі, якую мае грамадства. Гэта заўжды параза. І калі ты змагаешся з гэтым, гэта можна рабіць толькі так, калі ты будзеш размаўляць са сваім суседам, калі ты будзеш перамагаць у сабе гэтую дыктатуру маленькага чалавека, про якую Святлана таксама кажа, калі ты будзеш нарошваць гэтага свайго маленькага чалавека і гэтага маленькага чалавека ў сваім суседзе нейкімі супольнымі думкамі, падзяляць ім, размаўляць з ім, і тады, магчыма, гэта доўгі шлях, але гэта адзіны эфектыўны шлях, каб штосьці ў грамадстве памянялася да лепшага. Ну, вы выбрали вельмі цікавую цитату. Есть вельмі выдатное выказывание, она себе называет «Я вельмі советский человек и одночасно либерал». И як суместить вот эту вот увагу, теплыню, добрыню, дапамогу до маленького человека с либеральными идеями, она дае перавагу все ж таки каштоўнасцям маленького человека. Юрий, и ваш выбор? Ну, мой выбор такой, может быть, меньше зменлівый. Это цитата про свободу. Уласна мы аказаліся няздольныя скарыстацца свабодай. Тут жа і аддалі ў рукі першага, хто трапіўся, таго, хто гатовы быў яе схапіць і падмануць нашы чаканні. Сакавік 2006 году. Таксама прыкладна тады ж, калі вот цытата, якую Александра Але по сэнсу яна адносіцца, по-моему, до пачатку 90-х. Ну так, она адносіцца до пачатку 90-х, але она адносіцца і да любога, відаць, часу, што калі свабода перастае быць каштоўнасцю, калі свабоду, так бы мовіць, можна аддаць за чечевічную пахлёбку, ну вот вы ее и атрымаеце, можа быць, эту пахлёбку. А можа і пахлёбкі не атрымаеце, а свабоду згубіце. Вот як бы уласна это такі, ну, сказаць, што канчатковы прысуд, гісторыя не сканчаецца, але прысуд 90-м, ну, магчыма, і цяперашнім часам. Ён не страчвае сваю актуальнасць. На жаль, не. Я не сказаў бы, што вось яна робіць прысуд 90-м. Якраз і ў гэтай кнізе ёсць гаворы, скажем, пра 91-й год, пра здабыццё незалежнасці, вельмі такія, ну, добрыя ацэнкі, добрыя словы. Іншае пытанне, вот што было далей. Вот іншае сапраўды далей павінна была пачацца не працягваецца рэвалюцыя, а працягваецца рэвалюцыя, эвалюцыя, змена людзей. Я згодны з вами в тым сэнсе, што 90-е годы это свабоду спачатку далі, а потым аддалі. І Алексеевич, вот якраз калі выйшла эта кніга, Сергей, я побачыў, як яна падпісала эту кнігу Михаилу Горбачеву с великой павагай і ўдзячнасцю менавіта за свабоду. Дай Бог, конечно, здоровья Светлане Александровне, бо творчасць і асэнсаванне свету ёй не спыняюцца. Наша кніга вось толькі-толькі выйшла, і ўжо яна не поўная. Пару тыдняў таму на сустрэчы з чытачамі падчас якраз рэзкага абвастрэння інтэграцыйнага канфлікту з Расіяй Алексеевич сказал слова, якімі можна было бы адкрыць ці закрыць вось нашу эту кнігу, настолькі яны афарыстычныя кладуцца ў адказ ці ў працяг купалаўскага верша. Яна сказала: «Стаць беларусамі наша нацыянальная ідэя». А некалькі гадоў таму ў Менску ў Палацы Рэспублікі адбылася прэзентацыя кнігі з бібліятэкі «Свабода» Алексеевич на свабодзе, і тады пра сваё бачанне нацыянальнага яна сказала трохі больш разгорнута. У меня больше 200 изданий уже в мире. Это где-то уже около 70 языков. Это все, ну, это все потрясающе и приятно для меня. Но быть среди своих людей, я ведь почему и вернулась с Европы, я могла бы остаться вот, ну, и в Германии, и во Франции, но я хотела жить дома. И, конечно, мои родители умерли без меня. Это все очень грустно. Вот жить вне Родины. Во всяком случае, таково мое устройство. Европейские люди как-то к этому иначе относятся. Они более такие, ну, как бы в общем мире живут. Но я пишу об этом мире. И мне надо это слышать, не только по интернету читать. Поэтому я сюда приехала, и я радостно слушаю, встречаюсь с нашими людьми. Это мой мир, это моя земля. И поэтому, ну, это мой главный читатель наверняка здесь. Вот правда,
узгадваецца адразу скарына, што кожны мае любов да таго месца, адкуль народжаны. Александра, мы все з вами, і Юрый, і Сергей, конечно, і вы, і я, мы чытачы Алексіевіч, але саму ў першую чаргу все ж таки цікавяць чытачы не з тэлестудыяў ці там акадэмічных установаў, а з вуліцы. Наколькі, па-вашаму, гэтыя чытачы могуць падзяліць каштоўнасці Алексіевіч? Што для іх азначае задача стаць беларусамі? Ну, пытанне агульнае, ну, скажем, калі пра моладзь толькі взяць, стаць беларусамі, наколькі это зразумелая, што па-вашаму моладзь, як бы яна зразумела гэтыя словы? Цяжка адказаць на гэтае пытанне. Вы ведаеце, бо, па-першае, я, канешне, ўжо не належу да гэтага маладога пакалення, з іншага боку, у мяне ёсць дзеці, за якімі я назіраю, і сапраўды я б сказала, што мы вельмі мала зрабілі для таго, каб гэтае маладое пакаленне, на якое мы цяпер ускладаем надзеі, мела гэты падмурак для таго, каб стаць беларусамі. Бо яны атрымалі ў спадчыну ад нас пры нашым бяздзеянні, атрымалі поўны набор савецкіх практык, у якіх яны жывуць. Гэта і піянеры, гэта і БРСМ, гэта нерэфармаваная сістэма адукацыі, гэта войска нерэфармаванае. Нават той факт, што у нас там ёсць размеркаванне пасля універсітэтах, гэта іхнае жыццё, гэта іхная практыка. А вось нацыянальныя каштоўнасці, якія мусілі б укараняцца ў гэтым маладым пакаленні якраз праз дзяржаўныя інстытуты, найперш праз школу і праз універсітэты, мы не дамагліся таго, каб гэта адбылося. Дагэтуль нашыя дзеці кепска ведаюць беларускую мову, яна дагэтуль кепска выкладаецца, дагэтуль беларуская літаратура на такім, як бы на задворках усё ж такі культуры ў беларускай школе. І гэта вялікая праблема і вялікае пытанне, што, як гэтыя дзеці будуць разумець, як ім станавіцца беларусамі, я вельмі спадзяюся, што яны проста будуць шукаць свой шлях у гэтым. І тое, што адбылася такая тэхналагічная рэвалюцыя, і зноў жа без удзелу беларусаў, яна была сусветная, яна адарвала гэтае пакаленне ад нашых памылак, яна дала свабодную прастору ў інтэрнэце, яна дала ім прыватную прастору, і яна дала ў той жа час ім прастору для таго, каб камунікаваць адзін з адным. І я спадзяюся, што у іх ёсць гэтыя магчымасці свабоды, дзе яны могуць па-новаму рабіцца беларусамі, шукаць свае новыя каштоўнасці, вызваліцца сапраўды ад гэтага савецкага мінулага, вызваліцца ад тых нейкіх стэрэатыпаў, ад нейкага цяжару, які мы хацелі на іх накласці, прымушаючы іх следаваць, выконваць нашым каштоўнасцям. Я сапраўды спадзяюся, што ў гэтых тэхналагічных умовах з'явіцца новае разуменне Беларусі, якія мы, дарослыя, старэйшае пакаленне, зможам успрыняць. Дзякуй, Александра. Александра сказала вельмі такія горкія словы: мы не дамагліся. Пагаджаецеся з ёй ацэнкай? Ну, збольшага так, таму што мы ж бачым, якія вынікі. Сергей? Хаця мы можам, так сказаць, Сергеевичем патрясці аксельбантамі, сказаць, што мы, в прынцыпе, мелі пэўныя дачыненні і да краху камунізму, і да беларускай незалежнасці, але тое, што потым як бы не ўтрымалі многае з таго, што было дасягнута ў 91 годзе, не толькі нашымі сіламі, але, магчыма, і нашымі слабымі высілкамі. Ну так, што ж, трэба прызнаваць. Я, может быть, не так бы оптимистично глядел бы на гэтую будучыню, як Александра. Конечно, сучасныя тэхналогіі, сучасныя способы камунікацыі, інтэрнэт і іншыя, яны адкрываюць прастору для свабоды. Тут Александр цалкам мае рацыю, тут перспектывы моладзі вялікія, але вось жыць да гэтай моладзі, калі яны вырастуць, ці зараз даводзіцца не віртуальным, а ў рэальным свеце. І рашэнні прымаюцца не віртуальныя, а рэальныя, і галасуюць. І, у прынцыпе, на выбарчыя ўчасткі ходзіць не моладзь, ходзіць старэйшае і сярэдняе пакаленне. Моладзь можа сапраўды... Вы скептычна глядзіце. Так, моладзь можа сапраўды ў Менску, там сабраўшыся 150... Вот, я так скажу, 150 тысяч чалавек цягам 3 дзён на Кастрычынскай плошчы можа зрабіць рэвалюцыю. Это, вот, поверьте, я об гэтым перакананы. Але потым адбудзецца галасаванне, і прыйдзе вось гэты маленькі чалавек, пра дыктатуру якога Алексіевіч кажа. І ён выберэ той выбор будзе в 2024 годзе. Адзін з аспектаў той свабоды, скажем, якая нават в інтэрнэце, это, конечно, выбор мовы. Вось, калі мы чулі, што некаторыя людзі нават у Беларусі плакалі, калі пачулі, як Светлана Алексіевіч сказала некалькі словаў па-беларуску падчас сваёй прамовы на банкеце у Стокгольме на нобелевскіх урачыстасцях. Давайте узгадаем гэты момант.
На прощание я хотела бы, чтобы в этом прекрасном зале прозвучала белорусская речь, речь моего народа. У одной белорусской вёсочцы старая жанчына проводила меня словами: «Хутка мы разыдемся с тобой у розныя бакі. Дякуй табе, что ты послухала мяне и понесешь мою больку людям. Прошу тебе, калі пойдешь, огляніся на мою хатку, огляніся не один, а 2 разы. Другі раз человек оглядаецца не по чужинцы, а ўжо з сэрцам». Што ж, вельмі кранальны момант. Юрый Валерьевич, Нобелевская лекцыя і астатняя частка прамовы была па-расейску. Ці плакаў хто-небудзь з-за гэтага? Ну, я мяркую, што не. Справа ў тым, што дзве мовы ў Беларусі, яны, конечно, адыгрываюць розныя ролі. Расейская, на якой гаворыць значная частка насельніцтва, гэта мова як бы практычнай камунікацыі. Вот. А беларуская мова, акрамя таго, што і яна для некаторых людзей мова практычнай камунікацыі, але для значна большай часткі гэта мова, як кажуць палітолагі, сімвалічнай камунікацыі, сакральнай камунікацыі. І вось я, дарэчы, пасля рэферэндуму 99-го, пасля перапісу 99-го году, неяк 2000-м ці якім годзе неяк размаўляў з Алексіевіч, і яна мне сказала, што, кажа, вот я калі удзельнічала в этом перапісе, кажа, у мяне бацькі размаўлялі па-расейску, бацька быў афіцэрам савецкай арміі, але, кажа, у перапісе я напісала, што ў мяне родная беларуская. І калі я спытаў, чаму? Ну, таму, што я беларуска. І от я, дарэчы, цікава глядзеў недавно дадзеныя апошняга перапісу, там вельмі цікава. Разрыв паміж тымі, хто гаворыць, што ён гаворыць па-беларуску, і тымі, хто для каго беларуская родная, 30%. Это вельмі велізарна. Это вот як бы той патэнцыял вот этого сантыменту да мовы, на якой людзі хай не гавораць, но все роўно это асобая мова, это вызначаная мова. І прычым я паглядзеў, цікава. Але выснова все ж таки, Юра, з этого, што стаць беларусам пытанне мовы не з'яўляецца вызначальным? Як бы оно не з'яўляецца канчаткова вызначальным. Але я бы сказаў, што гэта важны фактор. І казаць, што мова не мае ніякага значення да ідэнтыфікацыі, не мае. Мае, вот, і это тычыцца мільёнаў людзей. Вот давайте мы паглядзім просто, як людзі у Менску адказалі на пытанне, чым адрозніваюцца беларусы ад расейцаў. Ну, мы же все-таки братья, сестры. Общие корни у нас. Язык почти одинаковый. Говорили бы они на английском языке, я бы еще подумала. Мне, наверное, чужие. А все-таки родное все, знакомое. Ну, конечно, белорусы есть белорусы, но я считаю, что если меня русским назовут, я тоже не обижусь. Белорусы спокойные, размеренные, вдумчивые. Россияне больше импульсивные, но и темпераментные. А мы спокойнее будем. Мабуть, и все. А это добро для нас ці дрэнна? Может быть, в некоторых выпадках, конечно, дрэнна. Эмоциональность надает человеку рашучесть ему, а мы шмат разважаем. Наверное, характером. Спокойным, доброжелательным характером. А в чым мовой? Мовой? Мовой. А як гэта заўважна моцна, што мова ў нас ёсць іншая? Ці все ж таки не, моцна это не заўважна. Моцна не, ну, але ж яна ёсць эта мова. Так как Беларусь очень много участвовала в Великой Отечественной войне, испытала очень много трудностей и всякого рода негатива, то они являются более толерантными, более дружелюбными, вот, ну и гостеприимными. Всю жизнь славяне были одним народом. Так что русские от белорусов, так же, как и украинцы, ничем друг от друга не отличаются. И вы бы не покрылись, если бы вас назвали так вот сябры, русская? Ни за что. Гордилась бы даже. Ну, мы бачили адказы тут на таким, конечно, бытавым узроўні, але менавіта на гэтым узроўні людзі дзейнічаюць, выбіраюць, прымаюць рашэнні ад палітычных да нейкіх такіх. Сергей, што у вас
Вы это чакалі такого ўзроўню? Я толькі могу сказаць, што вот я згодны з другой, з трэцяй жанчыны. Ввогуле я скажу, што вот калі глядзіш гэтае пытанне, прыходзіш да высновы, што жанчыны ў Беларусі разумнейшыя за мужчын. А вось як на такое пытанне сама Алексеевич адказвае пра рознасць менталітэтаў. Яна, калі параўноўвае вось беларусаў і тое, што яна бачыць у Расіі, яна кажа, у нас няма гэтай стыхійнасці, гэтай вольнасці нават у менталітэце. Гэта ўсё ж іншы свет. Мы вельмі патрыархальная краіна, і хрысціянская культура адыгрывае сваю станоўчую ролю. Александра, адказы, які мы пачулі на вуліцах, калі людзі кажуць, што альбо хваляць себе, скажем, в адрозненне ад рускіх, альбо кажуць, што няма розніцы. Але, здаецца, ніхто не сказаў, што мы горш. Круто, што ніхто не сказаў, што мы горш, але, канешне, я найбольш заўважыла, што ўсё ж такі людзі бачаць гэта адрозненне, бачаць сябе самастойнай, асобнай народам, асобнай нацыяй, асобнай дзяржавай. І мне прыемна таксама, што людзі звяртаюць увагу на мову. І тое, што Юра кажа, што для іх гэта мае сімвалічнае значэнне, хай сабе яны не выкарыстоўваюць гэтую мову, але вот заўважце, там ёсць такая спадарня, з якой як толькі загаварылі па-беларуску, яна адказала на цудоўнай беларускай мове. То бок ведаюць беларусы на вуліцах Менску беларускую мову, могуць ёю карыстацца. І засталося вот толькі трошкі, каб гэтае адрозненне яно стала выяўным. Дзякую, Александра. Юрий, для вас было прынцыпова, адказвалі яны па-беларуску ці па-руску? Ну, я бы не сказаў, што это прынцыпова. Тут у дадзеным выпадку якраз вот голас хора, калі казаць, то ён прыкладна як бы аднолькавы. Тут няма адрознення. Іншая справа, што людзі, якія адказвалі па-беларуску, яны звычайна ўсё ж такі казалі пра адрозненне, што это рознае. Фармулявалі. Да, а тыя, хто казаў па-расейску, і такія ёсць адказы, і такія. Вот, напрыклад, такі асобы яскравы, конечно, вот апошні, хаця і гэтая жанчына, яна не кажа, да мы просто рускія. Нет, мы адно, я не супраць, каб мяне называлі рускай ці рускім, але все ровно я сам себя не назову. Ведаеце, я памятаю, якраз перад рэферэндумам 99-го года у меня была спрэчка з адным чалавекам, які казаў, што я ўпэўнены, што вот на фоне там лукашызму, всего гэтага, на перапісе будзе там, не ведаю, 40-50% людзей себя назовуць расейцамі. Перапіс паказаў 81 першы перапіс і 83 другі перапіс 2009 года паказаў, што беларусы называюць себя беларусамі, а не рускімі. Вот. И в этом сенсе мне здаецца, да, это такая, так бы мовіць, мягкая беларускасць. Ніхто там не казаў, што кляты маскалі там, не, в принципе, нормальное ставленне. Але вот я, напрыклад, в этом пытанні убачыў бар'ер. Яны хай там живут себе, хорошие люди, але мы вот по этот бок. Ну что ж, книга Светланы Алексеевич, вот это адрозненне, конечно, фіксуе и вакол яе, и в себе самой, что мы бачили з цитатов. Але вось давайте вернемся до еще одного магчымага гіпатэтычнага варыянту. Некалькі тыдняў назад беларускі палітык, вот калега Сергея по депутатству в Верховном Совете 12-го скликания Анатолий Лебедько выказаў ідэю, каб Светлана Алексеевич ішла ў прэзідэнты. Алексеевич ветліва адмовілася, а калі б яна пагадзілася з Сергеем, што было бы? Я думаю, что у нас люди все еще живут чаканнями цуду, верой у некие простые рецепты. Тому той, кто придзе и пропонуя гэтыя простыя рэцэпты, нейкія шарлатанскія спосабы, ён мае вялізную перавагу перад тымі, хто просто усведамляе складанасць сітуацыі. Алексеевич з тых, хто усведамляе складанасць сітуацыі. Таму, іншая справа, што сапраўды гэта гіпатэтычнае пытанне, таму што у нас няма выбараў, але у нас ёсць цэлая армія людзей, якія навучыліся правільна падлічваць галасы. Александра, вось у Літве прэзідэнт жанчына, у Польшы прэм'ер-міністр жанчына, ва Ўкраіне была прэм'ер-міністрам жанчына, зараз ідзе ў прэзідэнты жанчына. Калі адкінуць нават нобелевскі феномен Светланы Алексеевич, а взять кандыдата жанчыну, по-вашаму, у беларускім грамадстве это было бы пазітыўным ці негатыўным фактарам?
Канешне, залежыць ад канкрэтнай асобы, але мне здаецца, што вот беларускае грамадства як найбольш сярод усіх іншых гатовае да таго, каб яго узначаліла жанчына. І калі мы паглядзім на колькасць жанчынаў, якія сёлета, калі ўжо не абвясцілі пра тое, што яны будуць кандыдаткамі, але прынамсі вот на падыходзе гатовыя да таго, каб удзельнічаць, абвясціць пра сваё жаданне удзельнічаць у прэзідэнцкай кампаніі, то іх набярэцца вельмі шмат. Юры, ну, абрали Светлану Алексієвич президентом Беларусі, і от перший візит треба їй робити. Альбо в Україну, альбо в Росію. Альбо в Брюссель. Куди би ви її порадили? Напевно, все ж таки Брюссель. А другим номером Москву. З Брюсселя? Брюсселя. І як, по-вашому, відбулася б її перша зустріча з Путіним? Ну, я думаю, що нормально б відбулася. Врешті-решт, Путін, так би мовити, зустрічався з різними людьми, тим ліку йому не надто приємними. Він зустрічався, скажімо, з Порошенко, з Меркель, з многими. Але, окремя всього іншого, що для його все ж таки, я думаю, это Нобелевский лауреат по літературі, який пише по-російську. Можливо, це так само мало би не вирішальне, звісно, значення в їх комунікації, але некоторі речі, можливо, його би і стримлювали в некоторих речах, у некоторых кроках вот этот фактор, который, я думаю, и он разумее, и вот Анатолий Бедько так само разумее, коли вылучал эту кандидатуру. Потому что то, что, ну, хутчэй за все, Алексієвич, конечно, не стала бы президентом с причины системы, так бы мовить, подліку голосов и шмат іншого чего, але то, что это было бы, конечно, электоральная бомба, что называется, и что за яе проголосовало бы вельми шмат людей, які не проголосовали б ні за якого іншого опозиційного там ці незалежного кандидата. Проголосовали хоча б по вельми простій причині. Яе ведае вся Беларусь. Ну что ж, только по-ангельски я могу вас прокомментовать то, что вы сказали. Never say never, ніколи, не кажи ніколи. Шановні глядачі, як я вже казав, книгу «100 цитатів на свободі» Светланы Алексієвич можна отримати по пошті у подарунок. Замова на сайті svoboda.org. Ну і скористаюся нашої сьогоднішньої зустрічі, щоб розказати ще про один зимовий подарунок від свободи своїм читачам і глядачам. Подкасты «Радио Свобода». Я выбираю подкаст. От 31 студзеня новая коллекция подкастов «Свободы». Это значит гукавых аудиопередачаў. Про 25 гадоў Александра Лукашэнкі, гутаркі з беларускімі інтэлектуаламі, тайны знікнення старога Менску. Не прапусціце, гэта сапраўднае свята для вушэй, цяпер даступнае, дарэчы, і на платформе YouTube. У 19 стагоддзі італьянскі палітык і пісьменнік Масімо Дадзелло сказаў: «Мы стварылі Італію, цяпер трэба стварыць італьянцаў». Ну вось на беларускую перакладаецца эта фраза, по-моему, вельмі добра. Рэспубліцы Беларусь 27 гадоў, вось на думку некаторых, незалежнасць ёй звалілася на галаву, дасталася, як кажуць, на халяву. Вось пра сэнсы вось гэтага спецыфічнага слова. Халява сёння ў нашым традыцыйным цыкле па-беларуску з Вінцуком Вячоркам. Ловить халяву выправіліся журналісты «Свабоды». Прычым нездарма выбралі зімовы дзень і суседства абутковай крамы. В ботах ёсць падэшвы, ёсць нос, а вот частка доўгая да колена. Не знаю. Як называется эта частка боту? Какая? Вот это? Голенища, наверное, не знаю. Я не уверена. Ці ёсць адпаведнік этому слову у беларускай мове? В белорусском языке не сильна, к сожалению, поскольку россиянка. Есть ступня, есть... Голенище. Вось гэта частка. Это российская ці беларуская назва голенище? Ну, точно могу сказать, что это русская назва, но я думаю, что она однольковая и на белорусской мове. Частка ботаў да колена.
Ну, по-нашему, напевно, халява, по-русски галяніще. Так, халява. У нас гэтае слово бытуе і ў яскравых выразах. Напрыклад, халяўкі смаліць, заляцацца да дзяўчыны. Ну і яшчэ можна быць дурным, як халява. Але для бальшыні аказалася навіной, што яно азначае дэталь абутку. А слово халява чули? Халява, да. Ну, в российском варианте слышала. Халява будет голенище? Это и есть халява. Все-таки чули слово халява? Да, конечно. Ты когда-нибудь ведали, что так называется вот эта частка менавіта? Не, ну я другі сэнс думаў гэтым. Толькі зрэдку дапамагала пераемнасць пакаленняў. Часцей я чую гэтае слово ад бабулі, таму я думаю, што гэтае слово такое местачковае, а не беларускае. Слово «халява» у абутковым значэнні менавіта беларускае літаратурнае, але ведаюць яго усе нашыя суразмоўцы, відаць, найперш у іншым значэнні. Ну, что на халяву, то есть без ніякай працы получить нешта. Но в народном понимании это то, что нам за даром, то, что мы получаем бесплатно. Халява, ну, гэта часцей всего нешта дармовае такое, набытае без грошай, нейкай хітрасцю, можа. А беларускае ці расейскае слово «халява» у значэнні нешта дармовае ці незаслужанае? Я заўсёды думала, что российское. Беларускае. Беларускае, скорее всего. А в России, ну, у советский период. Халява, ну, нешта дармавое. Ну, жаргон. Думкі разышліся. Сапраўды, халява квітнее ў сучасным расейскім прастамоўі. Але ж гэтае слово у беларускай мове фіксуецца ў абодвух значэннях, як частка абутку і як нешта дармовае. І нават беларускамоўныя студэнты ў гэтыя дні зімовай сесіі практыкуюць рытуал лоўлі халявы. Калі трэба выставіць залікоўку ў акно і са словамі «халява, лавіся» разгарнуць і згарнуць яе. Ну, зрэшты, я рытуал не ўхваляю, лічу, што найперш вучыцца трэба, ну, а калі цябе вырашылі патапіць за палітычную нелаяльнасць, то рытуалы не дапамогуць. Слово «халява» трапіла, відаць, найперш у расейскі крымінальны жаргон, хутчэй за ўсё з беларускай мовы. Чаму памяняла значэнне? Чаму набыло менавіта такое? Скажам, ёсць прыметнік «халяўная скура» у шаўцоў і азначае таннейшы, парэпаны, патрэсканы гатунак скуры, які не пусціш на больш адказныя дэталі. А можа, адгадка ў выразе «відаць пана па халявах». Магнаты і шляхта у нас некалі насілі чырвоныя ці жоўтыя халявы да ботаў, ну, а ў іншых станаў халявы былі некаляровыя, звычайнага колеру скуры. Так што, бачыце, задоўга да герояў фільму пра планету Кім-Дзэ-Дза у нас практыкавалася дыферэнцыяцыя, правда, не штаноў, а скураных халяваў. І мая рабочая гіпотэза пра змену лексычнага значэння слова «халява» адсюль. Нехта некуды незаслужана праскочыў, дзякуючы чырвонай халяве сваіх ботаў. Маем не менш сакавіты фразеалягізм на дурніцу, ну, напрыклад, атрымаць, здабыць нешта. Хаця нашаму менталітэту ўсё ж ані на халяву, ані на дурніцу здабываць нешта не адпавядае. Бесперашкодна зарабіць сумленнай працай, а не чакаць ласкі ад уладаў узамен за пакорлівасць. Відаць, гэта традыцыйны беларускі ідэал. Ось я слухав зараз Вінцука Вячорку, і моя цитата Святланы Алексеевич з яе кнігі: «Мяне вельмі радуе цяперашняя цікавасць да беларускай мовы. Столькі людзей записываецца на курсы. На сённяшні момант гэта форма супраціву». Ну, глядзець Белсат і зону свабоды, магчыма, таксама форма незалежных паводзінаў. Незалежнасць Беларусі дасталася ёй, як і нашым суседзям, Украіне, Літве, Латвіі, не на халяву. Пакаленні людзей змагаліся за яе. Паважаныя гледачы, Белсату не на халяву, а ў падарунак. Вы яшчэ можаце атрымаць кнігу «100 цытатаў». Адрас на заяўкі вы знойдзеце на сайце свабода.орг.
Национальная задача, сформуляваная Светланой Алексеевич, стать белорусами, як адказ на верш Янкі Купалы, застаецца хлебам надзённым беларускай ідэі незалежнасці, будучыні. Такі кантэкст тых падзеяў, пра якія мы сёння з Юрыем Дракахрустам, Сергеем Навумчыкам і Александрай Дынько думалі, спрачаліся, шукалі адказы разам.